Ведаеце, які першы фільм, зняты па-за межамі Еўропы, атрымаў залатога льва на кінафестывалі ў Венецыі? Японская драма «Росюмон». Адбылося гэта ў 51-м, а яшчэ праз год ёй дастаўся і Оскар за лепшы замежны фільм. Што ж такога наватарскага было ў гэтым усходнім фільме, што ён так уразіў заходняга гледача? А яго з'яўленне актуалізавала праблему, ці лепей сказаць з'яву, якая ў папулярнай культуры і атрымала назву «Эфект Росюмона». Давайте разбираться. Я утрачиваю остатки веры в людей. Кінастужку зняў малады Акіра Курасава паводле двух навел японскага пісьменніка Рынуского Кутагавы. Сюжэт запазычаны з навелы «У гушчары», а назва і месца дзеяння запавядання «Брама Росюмон». Брама Росюмон – вялікі манументальны будынак у сярэднявечным Кіёта. Пабудавана яна была яшчэ ў 8 стагоддзі у эпоху Хаен, што ў перакладзе азначае «мір, спакой». Хаен стала перыядам росквіту культуры і навукі, але ў 12 стагоддзі Хаен змянілася чаргой смут і жорсткіх міжусобных войн. Брама Росюмон прыйшла ў запусценне і стала небяспечным месцам, дзе шукалі прытулак усялякія злодзеі і рабаўнікі. У сутарэннях брамы хавалі трупы, падкідывалі немаўлят, і дзеянне апавядання Кутагавы адбываецца якраз у гэтыя часы. Часы, калі чалавечае жыццё і чалавечая годнасць не каштавалі а ничего. Рассказывают даже, что здесь, в Росюмон, жили бесы, и те разбежались, потому что людей испугались. Для Кутагавы брама Росюмон з'яўлялася сімвалам маральнага і фізічнага разлажэння японскага грамадства. А Акіра Курасава зняў фільм у традыцыйным японскім жанры дзідайгэкі, які апісвае жыццё самураяў, сялян і рамеснікаў сярэднявечнай Японіі. Курасава, фільмы якога, дарэчы, карысталіся большай папулярнасцю за мяжой, чым у сябе на радзіме, заўсёды вельмі ўдала балансаваў паміж традыцыяй і наватарствам. І вось наватарства гэтай кінастужкі заключаецца ў тым, што ўпершыню ў кінематографе адна і тая ж падзея паказана з пункту гледжання розных персанажаў. Паводле сюжэта адзін самурай забівае другога, і на судзе кожны са сведкаў удзельнікаў канфлікта расказвае сваю інтэрпрэтацыю падзей. У нас ёсць 4 гісторыі. Гісторыя забойцы, гісторыя забітага, якую ён расказвае з таго света праз медыума, гісторыя жонкі забітага і гісторыя дрывасека, які стаў выпадковым сведкай і ўсё бачыў на ўласныя вочы. Але ўсе гэтыя 4 гісторыі абсалютна супярэчаць адна адной. І так, памерлыя таксама хлусяць. Менавіта гэта, як быццам зусім і звычайная з'ява нашага чалавечага жыцця, суб'ектыўнае ўспрыманне і суб'ектыўная інтэрпрэтацыя падзей і атрымала назву «Эфект Росюмона» і стала шырока выкарыстоўвацца і ў псіхалогіі, і сацыялогіі, і нават эканоміцы. Зразумела, што гэты прыём, паказ адной і той жа падзеі з розных пунктаў гледжання, вельмі полюбілі кінематаграфісты. Вось толькі некалькі фільмаў, у якіх яго можна знайсці. Кінематограф, канешне, кінематографам, але чытаеш сёння суседкі, праглядаеш супярэчлівыя загалоўкі ў Ютубе і разумееш, што ўсе мы з вамі жывем у вялікай матрыцы Росюмон. І ва ўсёй гэтай блытані не толькі застаецца, што давяраць сваім пачуццям, свайму я, такім чынам многакратна памнажаючы эфект Росюмона, як у калейдаскопе, а толькі так і магчыма выжыць у смутныя часы. З вамі быў Ягор. Беражыце сябе.